Аўтар працаваў над раманам цягам 5 гадоў. Ён дакладна вывучаў архіўныя матэрыялы, выязджаў у тыя мясціны, якія звязаны з дзеяннямі рамана. І мне здаецца, ён уклаў вельмі многа сваёй душы, свайго сэрца, сваёй энергіі. І гэта энергія павінна ў абавязковым парадку вярнуцца да чытача. І у кнізе зашмат гумару. Не зашмат, наадварот. Шмат добрага, такога сапраўднага народнага гумару, вясковага гумару у тых месц палешукоўскіх, дзе адбываюцца гэтыя падзеі. Владимир Степанович выдатна выкарыстаў народныя традыцыі, фальклор у апісанні побыту, жыцця і працы мясцовых жыхароў, як гэта ўспрымалася замежнымі гасцямі. Это, безумоўна, пашырае нашы веды аб нашай Беларусі, аб нашай радзіме, якую мы не заўсёды добра ведаем. І гэта, з аднаго боку, мне, як краязнаўцу, вельмі цікава, бо тут адкрываюцца розныя таямніцы, розныя версіі, якія таксама могуць ажыццявіцца і при навуковом подходе, магчыма, и подтвердится. А книга действительно, надо сказать, я повторяюсь, захватывает. Потому что я ее начинал так достаточно спокойно, а потом прочитал очень быстро и почти не отрываясь. После этого я там начал уже и свой родовод копать. И тоже нашел свой герб. Спочатку было тяжко. И я думаю, что у нас что здесь получилось. Может быть, так даже прошел час, и уже новыми очима мы сейчас глядим. И я бачу, что даже хочется себя трохи неякомично поднять. Добре. Той, хто уважливо прочитає цю книгу, він справді відчує жадання шукати свої корені, шукати своє «я» і шукати себе, свою справу, свою мару, як бути справді часткою свого народу. И это огромный труд, это невероятно огромный труд, пласт погружения в эпоху, погружение в судьбы людей. И вот в основе моего романа лежат дзённікі Марины Мнишек. Яна едзе на каранацыю, яна размышляе, яна бачыць Беларусь. Яна сустракаецца ўрэшце з Дмітрием. А вот что далей было, это все в книзе. Царь.